З аглядам асноўных падзей жыцця раёна інфармацыйная праграма «Вынікі». У студыі Кацярына Пупкова. Вітаю вас. У пачатку коратка пра некаторыя сюжэты сённяшняга выпуску. 16 снежня адбыліся сёмая сесіі пасяджэння прэзідыума раённага савета дэпутатаў 27 склікання. Напярэдадні Новага года Шклоўская райста правядзе акцыю «Ноч скідак». 15 снежня ў рамках рэспубліканскай акцыі «Бяспечны Новы год» у гімназіі горада Шклова прайшло вясёлае навагодняе прадстаўленне. У аўторак 16 снежня адбыліся сёмая сесія, а таксама пасяджэнне прэзідыума раённага савета дэпутатаў 27 склікання, якія правёў старшыня райсавета Александр Давыдович. Таксама ў іх прыняў удзел першы намеснік старшыні райвыканкама, начальнік управлення райсельхазхарчу Леанід Засямчук. На сесіі было разгледжана 5 пытанняў парадку дня, якія датычацца ўнясення змяненняў у рашэнні раённага савета дэпутатаў, напрамкі грашовых сродках, прадугледжаных у раённым бюджэце на 2014 год, у прыватнасці на фінансаванне часткі расходаў па жыллёва-камунальных паслугах насельніцтву, на ахову здароўя і іншыя галіны гаспадарчай дзейнасці раёна. Таксама ў гэты дзень адбылося пасяджэнне прэзідыума раённага савета дэпутатаў, на якім асноўнай тэмай парадку дня быў разгляд праекта рашэння раённага савета дэпутатаў аб прагнозе сацыяльна-эканамічнага развіцця Шклоўскага раёна на будучы 2015 год. З дакладам па гэтым пытанні выступіў намеснік старшыні райвыканкама Валерый Гузаў. З праектам раённага бюджэту на 2015 год выступіла намеснік начальніка фінансавага аддзела райвыканкама Алена Арлович. У завяршэнні прэзідыум раённага савета дэпутатаў вырашыў унесці праект рашэння аб прагнозе сацыяльна-эканамічнага развіцця Шклоўскага раёна на 2015 год на разгляд 8-й сесіі Шклоўскага раённага савета дэпутатаў 27 склікання. Год таму, у жніўні мінулага года, быў пабудаваны і ўведзены ў эксплуатацыю каўбасны цэх па пераапрацоўцы і вытворчасці мясапрадуктаў і каўбасных вырабаў свініны, ялавічыны і птушкі адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская». Плошча цеха больш за 7000 квадратных метраў. Сёння вытворчая магутнасць прадпрыемства складае 10 тонн гатовых каўбасных вырабаў у змену. Працоўны асартымент налічвае каля 170 найменаванняў прадукцыі, атрыманай з астужанай натуральнай сыравіны ўласнай вытворчасці. Падрабязнасці ў матэрыяле Любові Савельевай. У каўбасным цеху працуе ў асноўным малады калектыў у колькасці 120 чалавек, які накіраваны на тое, каб задаволіць запыты распешчаных разнастайнасцю спажыўцоў, пакуль толькі Магілёўскай, Мінскай і Віцебскай абласцей, з перспектывай выхаду на іншыя рэгіёны рэспублікі і за яе межы. Каўбасны цех прадстаўлены 6 вытворчымі аддзяленнямі, прычым іх размяшчэнне адпавядае пэўнаму прынцыпу з недапушчэннем яе вяртання і перасячэння сыравіны і гатовай прадукцыі. Есть две обвалки, сырьевые отделения. Одно перерабатывает свинину и говядину, второе – птицу. Есть отделение полуфабрикатов, где производятся полуфабрикаты быстрого приготовления. Фарши и колбаски, котлеты, тефтели. Следующее отделение – машинно-шприцовочное. Отделение, которое объединяет приготовление фаршей, фаршесоставление и непосредственно формование различной колбасной оболочки. Далее идет ливерное отделение, где приготавливаются ливерные колбасы, паштеты, зельцы, сальтисоны. Далее идет термическое отделение, где происходит термическая обработка колбасных изделий, такое как подсушка, обжарка, копчение, варка. И далее охлаждение колбасных изделий. Еще есть отделение упаковки, которое также состоит из двух отделений. Есть отделение вакуумной упаковки и непосредственно упаковка остальная. И также имеются склады, вот склад полуфабрикатов и уже склад готовой продукции. Усяго за перыяд з моманту адкрыцця каўбаснага цеха быў апрабаваны выраб больш за 200 відаў каўбасных вырабаў. Кожны месяц укараняецца ў вытворчасць каля 10 відаў прадукцыі. Згодна з спажывецкім запытам супрацоўнікамі цеха ідзе пошук новай рэцэптуры. По ассортиментной группе тоже делаем, практически все виды, что можно придумать, начиная с вареных колбасных изделий, сосисок, сарделек, полукопченое, варено-копченое колбасное изделие, вот ливерная группа, различные копчености, копчено-вареные, сырокопченые, варено-копченые, сыровяленых. Ну, отдельно представлена группа вот колбас, сырокопченых, сыровяленых. Есть у нас соответствующее оборудование тоже специальное, климакамеры их у нас 3. И в данный момент производим уже более 10 видов сырокопченых, сыровяленых колбас. Уся сыравіна, свініна, ялавічына, птушка вырошчваецца ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Александрыйскае». Практычна няма замарозкі. Працуюць на астужанай натуральнай сыравіне, практычна без прымянення соі, розных дадаткаў. Усё абсталяванне каўбаснага цеха, на якім вырабляецца прадукцыя імпартнай вытворчасці з Польшчы, Германіі, Аўстрыі. Усё гэта дазваляе дасягаць высокай якасці выпускаемой продукции. Шклоўская райста напярэдадні Новага года правядзе акцыю «Ноч скідак». Акцыі пройдуць 20 снежня ў гандлёвых аб'ектах «Універмаг» і «Універсамі Паркавы», а 29 снежня да іх далучацца крама «Мір тэхнікі» і тавары для дома. У гэтыя дні рэжым працы гандлёвых аб'ектаў будзе падоўжаны да 2 гадзін ночы. Падрабязнасці ў матэрыяле Любові Савельевай. Пакупнікам прапануюць шырокі асартымент тавараў па зніжаных цэнах. Так, на нехарчовыя тавары будуць дзейнічаць скідкі да 15%, на харчовыя 5%. Размер скидок при продаже товаров в магазинах «Универмаг», «Мир техники», товары для дома за наличный расчет покупателям будет предоставляться скидка в размере 15% от розничной цены. А на телевизоры и мебель данная скидка будет составлять 10%. Например, телевизор «Горизонт» диагональю 32 дюйма стоимостью 3 614 000 с применением скидки у нас будет стоить 3 252 000. Чистая экономия в данном вопросе составляет 361 тысяча. То же самое могу привести пример по стиральной машине «Атлант» нашего белорусского производства. Цена практически 4 миллиона. Со скидкой данная машина будет стоить 3 370 000. 594 тысячи экономии. Если идти дальше, говорить о мебели, то на примере, допустим, углового дивана нашего белорусского производства «Пинск-Древ», цена 9150, по скидке этот товар будет стоить 8235, 950 тысяч чистая выгода. На продовольственную группу товаров «Универсами Парковый» при продаже товара скидка предоставляется 5% практически на весь ассортимент, за исключением товаров, которые уже участвуют в акции. Это видно на обозначенных желтыми ценниками позициях или на тех островках на палетной выкладке, в которой присутствуют акционные товары. Также скидка не распространяется на табачные изделия и алкоголь, пиво, сахар. Як распавёў Александр Семёнович, акрамя грандыёзнай распродажы, у магазинах плануецца правядзенне розных дэгустацый прадукцыі ад пастаўшчыкоў, а таксама спецыяльная штогадовая дабрачынная акцыя. Мы проводим переговоры с поставщиками о том, чтобы в момент проведения акции «Ночь скидок» у нас в магазине «Парковый» присутствовал определенный ряд наших поставщиков, которые будут презентовать свою продукцию. Также в магазине «Парковый» по старой доброй традиции мы уже не первый год проводим акцию «Твори добро, стань Дедом Морозом». В Центре коррекционного развития наши детки, они, в принципе, они готовят свои поделки, сделанные своими руками. Мы эти поделки продаем, затем вырученные деньги идут на подарки воспитанников Центра коррекционного развития. Поэтому хотелось бы обратиться к жителям Шкловщины, гостям нашего города с просьбой принять посильное, активное участие вот в этом вопросе. Приходите, покупайте, считайте свои деньги. Рады вас видеть. С наступающим Новым годом, Рождеством. Всего самого-самого лучшего. Усё менш часу застаецца да святкавання аднаго з самых доўгачаканых і любімых многімі свята Новага года. Падрыхтоўка да яго ў самым разгары, і многія да гэтага часу задаюцца пытаннем, дзе ж купіць прыгажуню ёлку. Пра тое, дзе ў Шклове ў бліжэйшы час можна будзе набыць галоўны сімвал Новага года і чаму не трэба самастойна адпраўляцца за ёй у лес, глядзіце ў наступным сюжэце. Усё часцей нашы дамы і кватэры ўпрыгожваюць штучныя елкі, але і жывая лясная прыгажуня не траціць сваёй папулярнасці. І вось зусім хутка навагоднія елачныя кірмашы пацешаць пакупнікоў. Продаж елак пачнецца 22 і завершыцца 30 снежня. А месцам, дзе ў гэты час можна будзе набыць жывую елку, стане стаянка ля дома культуры. Працаваць гэты елачны базар будзе штодня з 9 до 16 гадзін. Вы таксама зможаце купіць елку непасрэдна ў двары лясніцтва па адрасе: горад Шклоў, улица Дняпроўская, дом 5. Стоимость новогодних елей будет составлять до 1 метра 48 500 рублей, от метра до 2 62 500 рублей, от 2 до 3 108 тысяч, от 3 до 4 152 400 рублей. Варта адзначыць, што ў параўнанні з мінулым годам кошт на елкі вырас нязначна. Але нягледзячы на гэта і на іх вялікі выбар, некаторыя, узброіўшыся сякерай, адпраўляюцца ў бліжэйшы лес, дзе і зрубаюць елачкі. А гэта цягне за сабой накладанне немалых штрафаў. За незаконное уничтожение либо повреждение деревьев или иной растительности в лесах первой группы лесного фонда в соответствии с частями 1 и 2 статьи 15-22 КоАП Республики Беларусь предусмотрен штраф в размере от 5 до 50 базовых величин. За те же деяния, совершенные в остальных лесах лесного фонда, до 30 базовых величин. Каб такога не здарылася, існуюць пераднавагоднія елачныя базары, дзе кожны зможа знайсці сабе лясную прыгажуню па душы і, гледзячы на яе, па-навагодняму ўпрыгожаную, загадваць запаветныя жаданні. Дарэчы, упрыгожанні для елак вы зможаце набыць у універмагу, на рынку і ў доме быта. 15 снежня ў рамках рэспубліканскай акцыі «Бяспечны Новы год» у гімназіі горада Шклова прайшло вясёлае навагодняе прадстаўленне. Яго падрыхтавалі для дзяцей работнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях сумесна з Цэнтрам дзіцячай вытворчасці «Прамень». Перад школьнікамі паўсталі героі мультфільма «Маша і мядзведзь». Больш падрабязна пра гэта ў нашым наступным сюжэце. Пажар у невялікім тэатральным прадстаўленні хай і няспраўдны, але дае магчымасць усвядоміць, да чаго можа прывесці буянства стыхіі. У казцы ўсё проста: звераняты, гульня з запалкамі і феерверкамі, свавольная Маша і разумны мядзведзь Міша. Але ісціна, якую героі спектакля і работнікі Міністэрства па надзвычайным сітуацыям імкнуцца данесці да дзяцей, сур'ёзная і правільная. Каб добра адзначыць святы, зусім не абавязкова запальваць запалкі і ладзіць выбухі петард. Гэта прадстаўленне прайшло ў рамках штогадовай акцыі «Бяспечны Новы год», накіраванай на правільныя паводзіны падчас навагодніх і калядных святаў. В этом году мы проводим акцию немножко в необычном формате. То есть у нас актеры присутствовали и Мишка, и Зайка, и Лисичка, и Маша, как уже все, наверное, знают мультик «Маша и Медведь», очень даже популярная. Поэтому хотелось бы и дальше в таком же темпе продолжать работать. И, конечно же, я думаю, что и детям понравилось в таком формате проводить акции. За прыгодамі нядбайных герояў назіралі навучэнцы малодшых класаў, якія і ацэньвалі яе новы фармат. Мероприятие мне очень понравилось. Было интересно смотреть, как известные герои мультика «Маша и Медведь» рассказывают, как правильно обращаться с огнем и о безопасности в Новый год. Дети, конечно, маленькие, маленького возраста, которые это не знали, очень многого узнали об этом, что нельзя играть с огнем, нельзя оставлять маленьких детей одних дома, потому что они могут взять что-то, поиграть с чем-то. Я узнала, что петарды нельзя взрывать, а то зажжется что-нибудь и будет огонь. Нельзя салюты запускать при взрослых, когда их нету. Нельзя баловаться со спичками, а то подпалишь дом или что-нибудь еще. Працягнецца акцыя до конца снежня, і наступны яе этап будзе праходзіць у універмагу, на рынку, а таксама ў арганізацыях горада. Вялікія святы рэдка абыходзяцца без пышнага застолля. Тое ж датычыцца і Новага года. А папесціўшы сябе смачнымі разнастайнымі стравамі, можна адчуць недамаганне. Як правільна падрыхтавацца да навагодняга застолля і з якіх прадуктаў лепш рыхтаваць стравы для святочнага стала, даведалася наша здымачная група. Чым бліжэй дата 1 студзеня, тым больш у крамах разбіраюць прадукты для святочнай вячэры, бо кожны імкнецца парадаваць сабе самымі смачнымі і незвычайнымі стравамі. Але не варта забываць, што з прадуктамі харчавання трэба быць акуратнымі, каб па заканчэнні свята не адчуваць нядужанне. Засцерагчы сябе і родных падчас буйных застолляў можна пры дапамозе наступных правілаў. Никогда не покупайте продукты питания в местах несанкционированной торговли. Это или обочины дорог, или земли, или у незнакомых людей. Такие продукты не имеют гарантии своего качества, они могут быть просроченными, они могут быть испорченными. А покупая консервы, овощные, грибные, мясные, рыбные, вы можете заболеть ботулизмом. Правило второе. Для того, чтобы обезопасить продукты питания и своих гостей от инфекционных заболеваний, нужно содержать в чистоте кухню, кухонную посуду, столовые приборы и приборы для еды. Правило третье, наверное, основное. Руки, готовящие пищу, всегда должны быть чистыми. Еще одно из золотых правил – это разделение сырой и готовой продукции. Покупая в магазине продукцию, положите их, сырые продукты и готовые продукты, в разные упаковки, в разные пакеты. Покупая в магазине продукцию, смотрите всегда на сроки годности и температурные режимы. Бясспрэчна, адной з самых папулярных страў падчас застолляў можна назваць салаты. Запраўляць іх варта перад падачай на стол. Існуе таксама катэгорыя скорапсавальных прадуктаў. Мясные продукты из рубленого мяса, молочные продукты, салаты, винегреты, вареные овощи, продукты, которые заливаются, заливные и холодные. Такие продукты следует готовить перед застольями незадолго и хранить впоследствии в холодильнике, но, повторяюсь, не более 1-2 дней, соблюдая температурный режим и товарное соседство в холодильнике, то есть разделяя продукты готовые от продуктов сырых при хранении. Ну, что еще можно сказать про застолье, про пищевые? Не переусердствуйте с употреблением алкоголя. Праздник есть праздник, но меру во всем блюсти надо. Падрыхтоўка бяспечных для здароўя страў залежыць не толькі ад тэрміну прыдатнасці прадуктаў і пералічаных правілаў, але і ад іншых фактараў. У вас не должно быть различных порезов, фурункулов на руках. У вас не должно быть температуры и каких-то расстройств желудочно-кишечного тракта. Если такие симптомы есть, обратитесь к доктору и ни в коем случае не приступайте к готовке пищи для большой компании. Соблюдение элементарных правил гигиены и санитарии – залог вашего здоровья и здоровья ваших близких. С наступающим вас Новым годом! С 15 по 21 снежня Дзяржаўтаінспекцыі праводзяцца прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей пад дэвізам «Тыдзень дзіцячай бяспекі». У рамках акцыі супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі наведаюць установы адукацыі, а таксама дзіцячыя дашкольныя установы з мэтай растлумачэння дзецям правілаў паводзін на дарозе. У адной са школ горада сумесна з ДАІ пабывала наша здымачная група. У мінулую сераду начальнік аддзялення ДАІ Шклоўскага РАУС наведаў вучняў малодшых класаў сярэдняй школы нумар 1 для таго, каб растлумачыць і наглядна паказаць ім, як неабходна паводзіць сябе на дарозе. Сустрэча прайшла ў выглядзе гульні віктарыны, падчас якой хлопчыкі і дзяўчынкі адказвалі на пытанні. Самыя актыўныя з іх атрымалі невялікія падарункі ў выглядзе флікераў. Скажи, тебе понравилось? Да. Что тебе больше всего понравилось? Что он вам рассказывал? Он нам рассказывал, что нельзя переходить дорогу, когда горит красный свет или когда запрещающие знаки. Можно переходить дорогу только по тротуарам или когда горит зеленый цвет, а великом можно ездить, когда есть специальные знаки синего цвета. Он нам рассказал много чего интересного, скольки лет можно ездить на переднем сиденье и где можно кататься на велосипедах. Что нельзя садиться в чужую машину там, где пьяные. Нельзя выбегать на дорогу, когда ездит машина, и что нельзя играть на дороге. У бягучым годзе на тэрыторыі Магілёўскай вобласці зарэгістравана 52 ДТЗ з удзелам дзяцей, у якіх 3 дзіцяці загінулі і 55 атрымалі траўмы. У нашым раёне такіх здарэнняў, на шчасце, не адбылося. В основном дорожно-транспортное происшествие с участием детей происходит по таким нарушениям правил дорожного движения, как переход дороги в неустановленном месте, игры, шалости на проезжей части, а также выход на дорогу из-за стоящего транспорта, либо за любого препятствия детей. Потому что дети маленькие, выскакивают из-за машины, их не видно, происходят наезды. Немалаважную ролю ў паводзінах дзяцей маюць бацькі. Часцяком дзеці капіруюць іх дзеянні, таму ў чарговы раз хочацца нагадаць дарослым. Уважаемые родители, для ребенка вы всегда являетесь примером поведения на дороге. В повседневной жизни они копируют ваше поведение и без вас поступают так же, как и с вами. Поэтому, переходя дорогу, объясняйте детям, что мы переходим дорогу, потому что загорелся зеленый сигнал светофора. И если на пешеходном переходе, мы переходим дорогу, потому что здесь пешеходный переход, машины остановились, и нам уступают дорогу. Объясняйте детям, особенно на пешеходных переходах, что нужно переходить не только там, где пешеходный переход, а нужно переходить только тогда, когда машины остановились, уступили дорогу, только тогда. Потому что зачастую бывают наезды, ребенок по пешеходному переходу, не глядя никуда, перебегает дорогу. И водитель не в состоянии предотвратить наезд. Памятайце, не пакідайце дзяцей без нагляду побач з дарогай. Ад таго, як вы навучыце свайго дзіцяці паводзіць сябе на дарозе, залежыць ваш спакой і яго бяспека. Што такое Новы год і хто такі Дзед Мароз? Задайце гэтыя пытанні дарослым, і яны усміхнуцца. Мы ж вырашылі даведацца, як адкажуць на іх маленькія шклаўчане і адправіліся ў дзіцячы сад. Новый год – это праздник, который отмечают все. Новый год – это когда дарят подарки детям. Новый год – это праздник. А что в этот праздник делают? Ставят елку по домам. Новый год – это когда снег выпал. Новый год – это когда счастье дали детям, Дед Мороз. Дедушка Мороз – это добрый дедушка, который дарит подарки детям. Дедушка Мороз, дедушка вот, и у него есть Снегурочка. Дедушка Мороз приносит разным детям много подарков. Дедушка Мороз, он приносит детям подарки. Фея летающую. Фея летающая? А какая она? Чтобы с палочкой и ручкой просто ее робота. Какого? Который превращается в динозавра. Мозаику. Какую? Котика. Трансформера. Машину. Какую? Большую. Подарок какой Дедушке Морозу хочешь получить? С конфетами. Я хочу подарок. Красивую куколку. Какую? С бантиками и с волосами покрашенными. Гэта ўсе навіны на сёння, а я з вамі развітваюся. Дзякуй за ўвагу. Да сустрэчы праз тыдзень.